той син. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. А що це з нашим топом? Перший раз бачу, каб він сам вирішив уборкою зайнятися. Яночка, ти проходь, калі ласка, сядай. Я зараз буду тебе гарбатой з перніками чиставати. Ого! Это нечто новенькое. Тримай подушку, под спинку поклади, как зручней сидеть было. Дякую, топочка. Ага. А за что? Ну так же лепей скажи. Ну, скажи. А хочешь, я тебе музыку якую включу? Ты сам песню проспеваю. У тебя якая самая любимая? У меня... А ты здогадайся. Може, довгий день, теплий день, отпливає за облоки. Колиханка? Правильно здогадався, колиханка. Ну, тоді, мила моя сябрука Яночка, я зараз уключу тобі твою любиму колиханку, а сам за гарбатою перниками збігаю, а ти... Отпочивай, отпочивай, отпочивай. Ой, ну и ну, сгодитесь, нег дивно топа себе поводить. Николи я его таким не бачила. А может, это и не наш топа зусім. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Привитание, Яночка. Привитание, Данечек. Добро, что ты пришел. Да поможешь разобраться. Разобраться у чем? Ти соправдная топа зараз у колыханцы. У сенси, а что за им не так? Просто знешне он выглядает, як топа, а поводит себе зусім не як наш топа. Например? Гляди, уборку сам зробил. Подушку мне достал, каб зручней сидеть было. За гарбатой с перниками побег. И зауважь, я его ни об чем не просила. Яночка, ты зараз рассказываешь мне про некого иншего медведика, але нияк не про нашего топу. Вось, зараз разумеешь, Даник, чому я сумневаюся, что бачила и размовляла с нашим топом. А с кем тогда ты размовляла? Не ведаю с кем. Може, з ягоним двойником? Я чула, що у кожного з нас є двойник. І він як дві кроплі води подобний на тебе. Але гэта не ти. Почекай, Яночка. Калі топа, який зараз побіг за гарбаткой, не наш топа, то де тоді наш? Ось гэта і необхідно висвітліть. Ну і справа. А ось і я. Так, гарбатку заварив свіжую. Зараз поспитаєш, Яночка, яка смачна. Дякую. Привітання, топочка. О, Данік, салют. А що з тобою таке? А що зі мною таке? Да виглядаєш ти доволі стомлено. Погляди на мене. Ну, гляджу. Ой-ой-ой-ой. Твар бледний, в очі червоні. Признавайся, знов за комп'ютером цілий день сидів? Ну, не без гэтага. Ой, і що ж гэта робиться? Чому ти не сочиш за своїм здоров'ям? Думаєш, яно заусёди буде добрим? Ха-ха, не буде. Як казав дядуля Добродій, молодость пролетить, зауважить не поспеєш. Яночка, а ён так казав? Казав. Ух, я, Данік, зараз твоїм вочкам спеціальний компрес зроблю. Одразу полягчає. А покуль заплющи вочі і постарайся думати про щось пригоже. Уяви, що ти ляжеш на м'яким ложку на пярині за блоком. Гучить пригожая музыка. Ой, я ж про музыку забылся. Яночка, пробач, зараз уключу твою любимую колыханку. Я хутко вернуся. Отпочивайте, сябры мои. Побег за компрессом. И что ты думаешь, Данік? Гэты медведик наш топа?
Знешні выгляд один у один, але по поводзінах не ён. Гэты такі клапатлівы. І што рабіць? Як дазнацца, дзе наш топа? А можа з ім нешта здарылася? Яночка, без панікі. Давай у гэтага топы без хітрыкаў спытаемся, дзе наш топа. Правільна, скажам, што мы пра ўсё здагадаліся. Няхай сазнаецца, куды нашага топу падзеў. Пачакай, Яночка, ты нічога не чуеш? Здаецца, сапенне чую. Яно вельмі падобнае на сапенне нашага топы. Я на гэтае сапенне пайду і нашага мядзведзіка знайду. Ага, ідзі хутчэй, Данік, я буду вас чакаць. Ну вось, спіць сапіць маленькі, а мы хваляваліся. Гэта дакладна наш топа, я яго на сапенне вельмі добра ведаю. Я спаў? Даволі моцна, топачка. Нават не варушыўся, калі я цябе з кухні ў пакойчык пераносіў. Ой, а тут у нас такое! Ну, раскажы. Да нас прыйшоў мядзведзік, які як дзве кроплі вады падобны на цябе. Дрыно. Яго таксама клічуць стопам, і мы падумалі, што гэта твой двайнік. А што ён рабіў, гэты двайнік? Нічога дрэннага. Усё ў нас прыбраў, падушку дастаў, гарбату з пернікамі прапанаваў. А зараз пабег за кампрэсам для маіх вачэй. Вы з ім як блізняты. Хутка вернецца, пазнаёміцеся. Не пазнаёмімся. Чаму? Таму што гэта ніякі не двайнік да вас прыходзіў. Гэта быў я. Не можа быць, ты не такі. Ты зусім інакш сябе паводзіш. Просто я вырашыў сёння быць ласкавым і клапатлівым. І ў цябе гэта атрымалася. Яшчэ як атрымалася? Вось каб ты заўсёды такім быў. Ну, заўсёды не абяцаю, але буду старацца. Дарэчы, Данік, я ж табе кампрэс хацеў зрабіць. Аднак песня калыханачная мяне усыпіла. Я зараз! Топачка, не трэба ніякага кампрэсу. Я ўжо адпачыў, вочы не баляць. А зараз лепш прапаную паглядзець мультфільм з дзеткамі. Ой, гэта вельмі добрая ідэя. Тады і глядзім. Ну вось на сёння і ўсё. Час развітвацца з гледачамі. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і лапкі. І без капрызу у ложачкі кладземся. Добрай усім ночы і цікавых сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий, взбегли зайки все в ряды, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе. Машины в гаражи, ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, в очаге.